Прывітанне, сябры. Вось сёння таксама шпацыраваў па завулачках гораду наша. І мне чамусьці прыйшло слова, роднае такое цёплае, цікавае слова пустадомак. Гэта ведаеце як? Я так абрадаваўся, але думаю, дай я гляну ў слоўніку. У мяне было нешта такое ўжо з іншым словам, што я думаў, што гэта такое, так бы мовіць, абласное народная дыялектыка, але яно ў слоўніку было. Вось. І вось слово пустадомак. У нас як сварыліся на Ловішчыне нашай, то казалі, а пустадомка кусок, ну, на трасцянцы. А пустадомка кусок, пустадомак. Ты глядзі, які пустадомак знайшоўся. І вось я так чамусьці абрадаваўся этому слову і думаю, все ж таки наши продкі, і вось тыя яшчэ, якія прыйшлі на нашы землі, валодалі роднай мовай, размаўлялі па-беларуску, а до нас даходзіць толькі нешта маленечкае такое, але яно знікае вось пустадомак. Гэта знікла, я думаю, слова ў нас разам з тымі, хто пайшоў на той свет, на нябёсы, з нашымі бацькамі. Маладыя гэта ўжо, мабыць, не ведаюць і не кажуць так, пустадомак. Вось. І каб праверыць гэта слово, спыніўся, зайшоў у слоўнік, набраў слово пустадомак, яно мне выдало так. Ну, это чалавеку, які дрэнна вядзе гаспадарку, як той казаў, бардак вакол і, ну, бесталковыя, адным словам, каб карацей. Ну, але я вельмі абрадаўся, пустадомак. І так сварыліся, а пустадомка кусок. Дзе ты ўзяўся на маю голову, пустадомак? І гэта такое, не кавалак, а кусок. Просто вось такое. І чамусьці задалася, як старыя людзі вучылі маладых, як жыць. Казалі, гарэлачка і красная девочка з розуму звядуць. Я таксама абрадаваўся, вось калі ўспомніў гэта. Чаму яно мне прыходзіць? Ну, гэта патрэбна, мабыць, так было. Гарэлачка ды красная девочка з розуму звядуць. Так яно і ёсць. Мудрасць проста, але надзейная, ад нашых бацькоў, нібы малітвы вечныя. Вось і все, аб чым я хацеў сказаць, чым падзяліцца, паважаныя сябры. Я зычу, жадаю, бажаю, я тут кажуць, вам усялякіх даброт, з павагай да вас.